Так. Тут мы типу готовы. О, Twitch пайшоў. Гук дзе? Twitch пайшоў. Гук ёсць. І там ёсць. Паўсюль гук ёсць. Вітаночкі, шаноўныя. Рады вас бачыць пасля тыднёвага перапынку. Зараз там ВРВ разбяроцца, што ў яго там здарылася з мікрафонам. Вот потым да яго вернемся. Можа, дарэчы, і на звязку яшчэ, пакуль што не бачна. Вось. Штосьці там у яго мікрафон чудзіць. А мы готовыя працягваць стрымерстваваць, таму што тыдзень скончыўся працоўны лічым. Заўтра выходныя, будзем стрыміць па 2 разы на дзень, і ў суботу, і ў нядзелю. Ёсць такая магчымасць, там будзем ёю карыстацца. Дарэчы, з'явіцца новая гульня. Так, і павернецца адна старая. Новая гульня я, канешне, выдаў. Усе гэта старыя гульні. Старыя вельмі добра забытыя ўжо. Адна ёсць у мяне на расійскай мове, і іншай мовы няма. На жаль, затое ва ўсялякім выпадку яна зацягвае, я проста неяк знайшоў яе пасярод тыдня. Ці быў аўторак, ці то серада, я ўжо не памятаю, на камплюктары сваім. Запусціў, штосьці яна мяне зацягнула, і трэба, карацей, з гэтым прыцяжэннем з вамі падзяліцца. Мяркую, што ўсё гэта будзе добра. Вось, а другая гульня гэта вельмі вядомая старая гульня. Не, ведаеце што? Адна ёсць новая, якая толькі-толькі з'явілася на ПЦ. Во, то бок 3 гульні ў нас. 3 гульні, такім чынам. Так, зараз павярнуся, толькі засталося дрова ад вінды пафіксіць. Ах, вось, і на што, Алекс, вітаночкі, шаноўны табе. Карацей, зараз будзе павяртацца наш ВРВ. У мяне, калі што, сёння аб'яднаны чат адзіны, толькі я не выводзіў яго на маніторы, пакуль не працуе гэтая вось функцыя, якую зрабілі хлопцы. Таму, бачыце, буду вашыя паведамленні адразу ўсе у адным чаціку. Спадзяюся на добрую размову. Алекс, як твае справы, распавядзі? Што цікавага здарылася на тыдні? Шесть маленьких, 4 вялікіх. Ні халеры тут няма. І ўсё? Ну, вось гэта прашпільная. 900. Ці варта яна гэтых грашэй? Вось гэта таксама добра. За 1200. Няхай будзе. Гатуйся вазіць бярвенне. Я памятаю, што у нас з тобой засталася нейкая там задача на сярэдні яшчэ medium logs. Таму будзем іх і вазіць. О, так, гэта я ўсталяваў. Гэтыя вось жоўтыя маячкі непатрэбныя. А можна іх уперад? Неяк толькі гэта уперад. Та іх у вас. Так, ты глядзі, якія трубы. Хроміраваны. Так. Бессэнсоўна. Так, гэта што ў нас такое? Усталяваная. Менавіта гэта, няхай яна застаецца. А я тут уже прыгожасць новая наводзіў. Нарм сёння ў Read-Only. Сорки, редонки, это что такое? Read-Only. Я таких не ведаю. Это некий режим. Я ведаю, что Read-Only есть на файлах. Только для читания. Каб гэта неяк у статус да чалавека прывязаць, я нешта так
губляюся, шчыра кажучы. Слухайце, што яшчэ ў мяне адбылося, звязанае з геймінгам пасярод тыдня. Я дайшоў да кропкі ў ферме. Памятаеце, мы 2 разы рабілі стрым па ферме, сімулятар які. І я ўсё ж такі дайшоў да той кропкі, калі накапіў ужо грошыкаў, невялікую колькасць, але ўсё ж такі яна ёсць. То бок, і трэба зараз здымаць, ужо пачынаць здымаць. Спадзяюся, што далей пойдзе добра, і мы зробім нармалёвую серыю. Не ўпэўнены, што яна выйдзе на наступным тыдні, а ніяк у гэтым не ўпэўнены, таму што мінулае гатавалася прыблізна 2-3 тыдні, 2 тыдні мне, мабыць, так штосьці ўзгадваю, вось, не гледзячы. Плюс, гэта яшчэ 2 стрыма прайшло, і прыблізна 2 тыдні мне спатрэбіцца, каб зняць гэтую серыю. Вось. І што яшчэ? Што яшчэ цікавага такога? А больш нічога, напэўна. Апроч таго, што знайшоў вельмі старую гульню, якую пагуляем на бліжэйшых 2 дня на стрымы. Так. Дзе ж ты падзеўся, ВРВ, во. Што, жывы ты, не? Я спадзяюся, што так. Так, но ўсё роўна нейкі перагруз ёсць. Ты можаш нешта сказаць, каб я бачыў узровень гуку на стрыме? Спой што-небудзь. І зноўку сядае ноч. Ага. Усё, паставіў мінус 10 дэцыбелаў, каб вушы не рвала усім. Блин, ну гэта зноўку мне потым прыйдзецца шукаць у гэтых самых... у наладах што-небудзь. Я табе даслаў яшчэ раз інвайт. Зараз я загружуся, буду прыймаць. Ось. Карацей, спадзяюся, ты чуў, што я там распавядаў са сваіх. О, божах, ну ўжо 4 чалавекі сядзіць на гэтым, на ютубе. Вітаначкі ўсім, вітаначкі, вельмі рады. Нечакана. Ну, не кажы. Я ўжо думаю, што пра мяне за гэтыя 5 дзён, калі я не стрымлю звычайна, вось, з панядзелка па пятніцу, яны неяк згубяцца, ведаеш? Вось, а тут, дзякуй Богу, ўсё з'явіліся. Навіна проста пшэбуй року, як кажуць тут у Польшчы. У мяне узламалі аккаунт па танках. Карацей, некая сука, самка сабакі, вошкалася па маім аккаунце. Я просто зайшоў у адзін дзень, бачу, што нешта не тое. Налады не тыя стаяць, гаражу там, і неяк срэбра менш стала. Разумееш, так? Сутнасна, вось. І я такі падумаў, бля, нешта не тое. Ці мне падалося, што ў мяне срэбра столькі было, ці што. Я пагуляў. Гэта калі было? Мабыць, нейкі там панядзелак, я там паўгадзіны пагуляў. Потым усё, палез працаваць далей. На наступны дзень заходжу, ніхуя нету, то бок срэбра нема, нічога нема на аккаунце, карацей, то бок усё, чалавек, які залез, усё спусціў, просто ўсё срэбра, галда ўся, што там было. Я, карацей, адразу паляцеў. Гэта было 2 тыдні таму, калі што. Я адразу паляцеў, так, паляцеў у падтрымку, карацей, заблакавалі аккаунт, разабраліся, карацей, і ўсё. Літаральна учора яны мне напісалі, што мы ўсё неяк там зрабілі, папарабілі, я адразу залез, пазмяняў усе налады бяспекі, зараз выкарыстоўваю аўтэнтыфікатар. Ну, карацей, выйшла неяк так. Адначасова і весела, адначасова сумна. Ну, блин, згубіць. Да, ну, усё, што, ведаеш, усё, што лічыш сваім, заўсёды губляць непрыемна, мягка кажучы. А тут адбылося, ведаеш, што самае цікавае, якім чынам ён узламаў? У яго не было доступу да пошты, калі што. Ён да пошты не атрымаў доступ. Ён атрымаў доступ, зараз будзе вельмі цікава, ён атрымаў доступ да майго тэлефона, які ў Беларусі. То бок 3 гады таму той тэлефон, які быў згублены, ён апынуўся ў руках чэліка нейкага, які сцяміў, як можна скарыстацца толькі тэлефонам, не ведаючы пошты, і ўзламаць, карацей, аккаунт. Яму проста пашанцавала неверагодна. Але я іншым разам думаю, сука, як вы зрабілі вось гэтую бяспеку,
у аккаунте, так? Ну, ось у тебе ж ёсць аккаунт там World of Ну. Tanks. Як Ну, ты, курва, можаш увогуле нема. зайсці туды, увогуле Ну. зайсці на гэты аккаунт, і калі у тебе толькі на руках телефонны нумар? У меня просто голова взрывается. Типу, да, конечно. О, наш шановний, як Wargaming, криху дав спадліва, як то кажуть, дав Ну. тузи. Ну. Хаця вельмі цікава. І што самае цікавае, я ж не ведаў, што нехта там вошкаецца па аккаунце. Ніякіх эмейлаў табе не прыходзіць, што ведаючы, што твой аккаунт зарэгістраваны, ну, ён жа быў перанесены з Беларусі ў Польшу. І табе ніякіх ні смс, ні эмейла, што там, слухайце, тут нехта зайшоў з тэрыторыі Беларусі на ваш аккаунт, гэта вы быліце, не вы. Не, што ты? Ціха, шыта, крыта. Сказать до побачення, ну что это такое? Ну что ты там? Дед, так, я решу, что у GR Enterprise it's a long way to the top. Настав час нам гэта рабіць. Так, мне ж сядло трэба купляць ці нейкае, ці не? Я не ведаю тебе, я нават думаю, что тебе Saddle High патрэбна. А там ёсць для logs, там front logs? Тут сядло толькі ў гэтай машыне. Значит, табе іншая машина патрэбна. Так, storage. Я могу тебе дать тайгу, а можешь что-нибудь свое выбрать. Western Star. Не, гэта не тое. Не, ну у гэтага модуля няма. Здорово. Fleet Star гэта за слабая, гэта таксама. Fleet Star, она не то, что за слабая, все же залежит от того, что у тебя там по руховику. Бандитник, КРС. Блин, КРС, ну КРС треба тюнінгувати. А, ні, стоп, можеш навіть не братися. Нам на таймирі треба руховики назбирати на гэту машину. І все, зрозуміло. Короче, не... Давай ты мне что-нибудь. Я тобі что-нибудь. Що, питання нема. Зараз ми тобі что-нибудь... Катерпілар стоїть некий, сети 681 на вулиці. Гэта твой, до речі, катерпіляр. А, гэта той дуже такі жовтий, пляскати ніби рапуха нейка. Не. Не? 680, гэта той, на яким ти у гэтым граві возиш у Construction 681 тут. Ну, може бути, може бути. Майже такі ж буде. Я тобі так скажу. Мабуть, тобі другий крас дасть. Давай я тобі другий крас дам. Давай. Где тут фронт? Ну, вы что хотите сказать? Ну, вот лог карьер фронт. І што сабе, бляха, у чалавека пятніца, 7 вечара, мне дасылаюць яшчэ рахункі па гэтым, па садочку. Не спіцца ім. Що ти зробиш? Ведеш, типу, ну, є люди, які виходять там, женяться на праці. І Есть такое. Працаголіки. Так, Advanced Medium, Extended Medium. Все. Ти тільки зроби, не ведаєш, що... Тайга 6455. Можеш на гэту сідати. Можеш на іншу. Ну, на той ти вже катався. Ну добре, я тоді на 6436 сідаю. Ні, ти на 6436 вже катався, тобі інше потрібно, 55 там, щось там. 55Б, на який ти виїхав зараз, так? Да, ось все. Все, сел. О, а что это у нас такое, ночь, ты что? Ночь? О. Зараз, все ранится. Активуй тільки контракт. Все правди. Так, ти казав там... Long way to the top. GR Enterprise, it's Long long way. way to the top. За тобою ехать? Ну так а тут, что тут ехать? На эту самую, на станцию погрузки бровей не дающую. Поехали, ты никуда не ехали. Так, куда поделся Я ты? там
шерю свої поспіхи за Ну, бачу, слухай, віншую, у тебе так Па- поехало все вгору, просто так вах. Так само Молодчина. прикольно видел, что я тупо лег спать, и там 10 было 654, 655. Я такой думаю, ну нормалек. До недели добьем 660. Типа Угу. плюс 6 подписчиков назбираю. Я прокидаюсь сегодня 574. Я такой, нормально. Ну, Дальше 580 уже. супер, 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 а де? Назбираліся. Гэта вельмі прыемна, за гэтым прыемна назіраць, калі Да. такое адбываецца. Пайшло угару. Я, до речі, чакаю, што будзе па маім міні-дакументалачке. Пачнецца ось 5 лютага пачнецца. Угу. Усіх завітаю паглядзець. Там гук будзе лепш, чым у мяне зараз 100%. Не, тебе штосьці здарылася, не тое зусім. А не, я 100% ведаю, що здарилось, тому що я сьогодні перед тим, як ісці у Мацон, я таки гляжу, о, нова обнова от Windows, ну давай-ка мне весело, я поставлю, ну там обновиться. Ну ось, блядь, обновилось, повні штани. Все зразумела, все зразумела. Може этот сонечко, куди ти поїхав? Та я еду і все, як заўсёды, волоси назад. Ну, все. Волоси назад, твар уперед і понеслось. Так і єсть. Понеслось. Вось, а я так сёння 60 ўжо пасля працы думаў, бляха, як там быць з гэтым ютубам, гэтак далей, можа на наступным тыдні нешта большае рабіць, але потым, як кажуць звычайна, да носу прыкінуў, такі не атрымаецца. Бліжэйшы месяц 100% будзе срака такая. Не, ну заўсёды так, ось у мяне выдаўся гэты час рабіць гэтыя аналітычныя відосікі. Они, конечно, блин, один смачнее другого. Но ось на опошне там у меня, конечно, да, кликбейт пошел, конечно, там все за кликбейтом выехало. Чому клікбейт? У тебя ж просто обзор написаны. Обзор 2024. Я розумію, а ти на пікчі бачив, що написано? Не, не зауважу, що нешта не звернув уваги. Что робить? Там, короче, SnowRunner обзор, что робить с заднеприводным сябром. Я думаю, там ускочила точную хвалю по весточке. Пусто, что проглядываю набрал. Ну, може бути. А хто супраць? Не, до речі, калі ти кажеш, що це просто клікбейт, то ж треба глянути, колькі там середня протяглость перегляду. І воно ж покаже. Нормальово, там по 8 хвилин середня протяглость. Ну, то бок не клікбейт, все ж таки там притягнув. Ну, да. То есть там, блин, оно уже, мабуть, где-то 400 с чимось годин набрало проглядов. Угу. То есть там 3100 проглядов, 400 годин, там 100, там уже 30 и сколько лайков понабралось. То есть там нормалево пошло. Пошло вгору. Ось. Короче, треба сидіти і думати, що наступне робити. Ці по машинам, ну треба по машинам щось аналітичне запіщунькати. Ну, Каб яшчэ ведаць аўдыторыю, маладая, не маладая. Калі маладая, зрабі нейкі гайд для навічка. 30 плюс. Не, гайды, я тобі так кажу, я колькі гляжу, виходять гайды по SnowRunner, там просто одно і то ж пережовують по 10 разів. Угу. Ведаешь, там обрудно буде такое робити самому, тому що, ну, настільки гайды не об чимось, там, взяли там гайд, мабуть, я не ведаю, самый перший, там, з першого году випуска SnowRunner, його просто там чели у різних варіаціях перевидають, я такі просто, Ну так зроби своє.
Ну, у тебя ж есть своя думка на гэты конт, ты рабі сваё. У меня есть своя думка, но там будет так само на годинку. Полный гайд по сноуранеру, 9 годин. Разбі на 9 частинаў. Мабуть і так. Мабуть і так. Ну і треба, блін, на соковик місяць треба дозбирати матеріали на нову документалку. Ти вже навіть пікшу видів заставку. Повинна триматися добре. Ну так само, криху клікбейт, але ну не зовсім. Паглядзім. Вось. А я, калі што на тыдні, я ж ужо казаў, што знайшоў старую гульню. Называецца, мабыць, ты ведаеш, Кодекс вайны. Чуў пра такое, не? Code of War? Не ведаю, Code of War или нет, але я ведаю толькі, што яна ў мяне выключна па-расейску, бо 1С перавыдавала яе. Я гэтую гульню ўзяў... Вітанашкі, Анюта. Я гэтую гульню ўзяў, я табе шчыра скажу, яна ў мяне яшчэ з першага ХДД, які быў на гэтым кампе, мабыць, з гадоў 20 таму. То бок у мяне быў ХДД там на 250 гігоў. Я памятаю, што я ў той момант у свайго сябра ўзяў гэта з кампанію, такі тыпу, глядзі, тут цікавая гульня ёсць. Вось, яна вось так. Прыблізна так. Паліва яшчэ есть так. Вось, і просто забыўся. Я праходзіў раз ці два за ўсё жыццё, але апошні раз гэта было ў годзе, напрыклад, там 16-м, недзе такое. І тут просто на тыдні лажу па камплюктары, шукаю одну рэч і такі, ёпта. Я ўжо працую, запусціў, а я на курва працую пад 11 віндою. Я нешта одну місію думаю, ну запущу, пагляжу, ці ўсё працую, і нешта я заліп гадзінкі. Ну, гадзінкі дзве праседзеў вось так вось, паклікаўшы. Нормалёва, нормалёва. Блин, я не ведаю, я зайшоў, паглядзеў на Анна 1404 и таки думаю, ну блин, sooner or later Доберусь і до тебе, так? Треба буде погулять, покуль ще там Ubisoft наш не прикрили. Ну, яго ж толькі Tencent выкупіць, больше нікуди не падзенецца. Да, выкупіць Tencent, выганяць усё гэта. Ну, дык ужо ўсё на гэта выглядае. Што яно таке адбудзецца, паглядзячы на тое, як ідзе... Самі нават пачалі. Ну, бо яны завалілі нешта рэліз гэтых Shadows просто, бля. Ім ужо колькі, паўгады, напэўна, казалі, што хлопцы, неяк вы там разбярэцеся са сваёй гульнёй, таму што, ну, па-першае, ім за ўвагу зрабілі, што цемнаскуры адразу, бляха, нейкі там самурай. І потым... Вось. Ну, карацей, там хапала такіх заўваг, а яны такія ўсё проста ігнаруюць. Нібы ведаеш, і ты ім крычыш, не хадзі туды, там граблі ляжаць. Яны ўсё роўна сунуцца, пакуль па носе не атрымаюць. А они такія, нам усё роўна, мы з рэчбегу. Херак, так і было, так. Такое адчуванне, нібы яны ў сябе там усё вырашылі ўжо, што ніякага Ubisoftу не будзе. Я думаю, мабуть, паспрабуюць штось. Але, може, другого боку, ну, колькі там і вугільного гадоў. Ну, типу, вже чал десь за 60 чи за 70. Ён ужо даўно згубіў гэтую гульнявую хватку, ён ужо даўно не робіць такія гульні. Так, типу, конвейер выключно. Просто новую группу. А куда ты, Сонечка, поехал? Тебя на другую локацию. Оу, а чаму я апынуўся ў гаражы? Блядь, ну знал какая-то хуйня. Ну, Приехали. Блядь, я знал залагала. Ось так ось. Ой, лабені. Просто щось з чимось. Тут у мяне нічога няма на гэтай лакацыі. Карацей, дед, все дрэнна. Едь зноўку у этот.
На аэропорт. Аэропорт White Valley. Аэропорт White Valley и грузись средним давлением и едь на Mountain River. Рояль. Хіба что я могу взять. Да ты и щетишку можешь взять, там же ж попростее загрузка будет. А я Может попробую быть. мне тут что-нибудь, блин, придумать с гэтым усім. Так, тут седло. Потому что... Ой, бляха, гульня знову карацей нам. Нічого не видала зробиш. свою Як ти фі- любиш казати, інді-проект, грати не баг, це Ну. фіча. Это дальше, типа, у меня там у комментов довольно часто люди пишут, так мы просто скачали редактор на гульну и сами все поправили, типу, койки, у якої машини топливо, у яких є, тут у яких нема, типу, всі такі, ну а що, ми будемо чекати, коли я не зроблю, по це саме, щось це там туди, ні, хер надо. Ну, ось так, самі. Самі з восами, так. Ну. Чекай. Medium, кажеш, так? На Medium Lux там 100% повинно бути. Ну, навіть гэтий. Єсть. Ну, все. Можеш ще Поїхав. набити собі причеп, але... Каб одразу два закинуть? Ну, да, каб одразу два закинеш, да і поїдь. Зараз. Так і зробимо. А я Фіол, поспробую філ. що-небудь зробити з гэтым... Бляха, непорозумінням. Installed add-ons или трейлеры блокують гэты attachment. Ну, атрымліваецца, што па аднаму прыйдзецца возіць. Так што ніяк. З прычэпам. У цябе ўсё яшчэ пытанне падвісшае, так? Ты ўсё яшчэ ў хаце? Нічога не это саме. Нічога не змянілася. Шпацаруеш па ваколіцы? Ну, Пазабавіць сабе. ну да, атрымаліся, що... Блин, карацей, дзед, трэба рэстарт рабіць, потому што гэта гайкі. Што здарылася? Ну, Ты маеш на всё, ўвазе вось яно- гэты крас? Да, яно ўсё, бляха, гульня заблакавала. То есть я тут, блин, даю машину, каб ты пераходзіў у іншы рэгіён, так? Ну, А гульня просто, на і хрен його ведає чому, але він просто ось став колом і нічого. а Я мы... того вдвинуть не можу. А мы не можем просто ігнараваць тое, што ён там стаіць і гуляць на тых, што ёсць? Ну, технічно так. Джет, там грузить середнє вгравення. Ти не туди їдеш. А, Ага. а яно куро показвае, што грузіць, ну ладно. Чекай, так коли грузить, туди їдь. Ну, значок, што ён типу грузіць ёсць. Ні, там тільки long logs. Ні, ти не туди поїхав, тобі Ну, на все другу. добре. Ой. Зараз викручуся тут. Ні, то тебе ж на одну эту самую, там 100% викрутишся. Да, питання подвісше. Сьогодні, до речі, було в Мацоні, гляжу, приходить. Ну, я на біговій дорожці, да, на стежці Мгм. такий іду, нахаживаю свої шаги. Кроки, і така приходить моя знайома, у навушниках вся така у своїх думках, і іде, я такой, вітаночки, вона така, капець, не чекала тебе тут побачити, я такий, ну ось. У гэты час І не бачилися полтори годи. Ну ось, дед, давай, едь. Тебе Еду. все просто. Я ж лепей сабе адзначу, гэта шлях, каб не заблукаецца. Ну просто, головне не забудь заехать заправиться. Ты ж ведаеш гэтую мапу, я не, таму. Тым больш, калі запускаецца яна раз на 2 тыдні. Ну да. Я вже так само давно, довгий час. Аляска ж це все ж таки стартова локація. Угу. Як ти не крути.
Зараз треба буде шукати. А що шукати? Інтеловський драйвер обновить. Откатить могу назад. Не-не-не, там треба переусталювати. Intel Sound Driver, что-то такое. А у тебя винда официальная тема? Давайте Windows. Винда сама. Не, конечно. Конечно, не. То некий билд у тебя кровы стоит, мабуть, что взлетают драйвера. А гэта, ты ведаешь, гэта прокалось только у кастрычніку. То есть, ну, до этого с 18-го года билд стоял то же самое, амаль что. Угу. Але все працавала. Ти ведаєш, як у тим анекдоті у нас дитяті не говорить, а колька же дитяті, ну, 8 годов. Странно. Ну, паспарбуць яго там на табуретку ставіць посярод комнаты, мабуть, значит, скажа. Ну, окей. Ну, ставіць його так дзіцёнка на табуретку, там, першы тыдзень, другі тыдзень. Ну, тут окей, поставили гнойку на табуретку, маці прибирає в хаті, і тут дзіцёна каже, ось тут плохо полы помыты. Все таки круто, блин, ён размаўляе, типа, а чаму ты толькі зараз сказаў? То, ну, зараз пачаў казаць. Ён такі, ну, до гэтага вы полы нормально мылі, было ўсё добра. Есть такие. Не памятаю, калі малого возілі па гэтых лагапедах і так далей, яны таксама казалі, што вось сучасныя дзеці, яны з гаджетамі вошкаюцца і так далей, большымі займаюцца, чым звычайнымі справамі. Ад таго і тыпу... Так, і таму ім... Ну, яны маўчаць у асноўным, то бок. Вось гэтыя моўныя навычкі у іх з'яўляюцца троху пазней за гэтых гаджетаў. Так, куды гэта перці? Перці на Mountain River. New Northport на Mountain River. Дзе гэты Mountain River? Направо. На З правага развилку боку. направо. Ось так. Справа, да, з правага боку. Трымайцеся правага боку. Лева. Надруковано в мінськім метрополітені. Уф. Nine Ravens, вітаночки, сніг брутус, атмосфера, каже. Так? Ну, може і Все-таки так. есть. Новы год прайшоў, але з нас ён яшчэ і не выйшаў. Так, я сюды еду ці не? Сюды хіба што. Усе дороги кольцевые, амаль что. Ну, на гэтай мапе так докладно, так что хутчэй за ўсё туды. Дарэчы, Рэйвен, ты калі ўжо збіраешся стрыміць сталкера свайго? Да, Рейвен. Калі мы уже пачуем, паглядзім. Вось гэта ўсё. Адна, што, мабыць, было б круто, калі б ён стрыміў па буднях. Дык ён жа ўвечары проста стрыміць. Па працоўных днях. Што? Ну, вось, добра. Ну. Трэба аб'яднаць Long Dark, SnowRunner. Будзе бомба? Та ну. А чакай, а які сэнс у гэтым? Тыпу, проста ў Long Dark атрымліваецца, трэба будзе дадаць цягачы. Больш нічога там не зменіцца, таму што ж лор увесь завязан на тым, што электроніка-то не працуе, то бок яны будуць стаяць колам, як усе астатнія машыны, ці гэтыя цягнікі і ўсё такое. Не, ну,
тут же ж не ўсё на электрычнасці, ось кразік то стопудова будзе працаваць. Ніхера электрычнага кроме фар няма. Да ладно. А гэтыя свечы запальвання? Ты бачыў відосы, як з дапамогай гэтага патрона трактар заводзіць осі? Так, ну гэта старая канструкцыя ж. Вось, що, типу, ведаеш. А што, туды можна ўставіць гэты крывы ключ? Спераду, у кразік. Бо 100%, ось гэтая машына, що ў тыя часы зроблена, калі ось... Я 100% гэтым упэўнены. Што ось у гэта яшчэ можна. Так, на выходных збіраюся пачаць, кажа Мрыван. Карацей, ты сёння-заўтра будзеш стрыміць. Заўтра, паслязаўтра, лічы. Няхай машыны працуюць толькі падчас паўночнага ззяння. Уяўляеш сабе гэтае, калі ў цябе ёсць там прыблізна 6 гадзінаў, і ты павінен адвесці дліннае бярвенне кудысьці. Потым такі застраўкі похер несем ручную, і по аднаму. Во-во-во. Хоп-хоп-хоп. А лепш трэба будзе, слухай, злавіць мядзведзя, на шыю яму прышапіць пару бярвенняў і страляць, пасрацца яму, каб бег у той бок. Блін, ну тады ўжо гэта ведаеш з... Як гэта гульня... Assassin's Creed Primal ці штось як так яно называлось, там трэба прыручыць медведя, Кагосьці прыручаць? що у цябе... Ага. І у цябе будзе гэта ручны медведь, і ён будзе па аднаму бравенню. Я Просто памятаю, есть штосьці Макс. падобнае было ў Far Cry, направа трэба адсюль. А, вось, так, гэта Far Cry Primal, все, Мгм. так, тебе направо. Дед, да, все ты все правильно сказал, мы помылялись. Far Там away. пума, мядзведь была, волк ці гіена, нешта падобнае там было. Ну, там было что прыручаць. Тому так. Я думаю, ведаеш, што калі б нейкі Long Dark разрабляў бы Rockstar, прыблізна так і было б. Ну, тому што дэталяў было нашмат багата. І стрельба была повеселее, было б там 30 варыянтаў стрельбы. О, а там? Ніхтоны, там, вінчестеры, ланкастеры, там, Вось. Арсенал. А, яшчэ ж можна зрабіць як у Red Dead Redemption гэтую там торбу, легенда ўсходу, у якую там по 99 усяго ўмяшаецца, там, карацей. І тупо ты палову гульні, там, першых 20 часоў просто ходзіш, палюеш там на гэтай перапончатакрылы серпень, як казалі у Дні радыё, да, і каб здабыць себе там супер-мега-скуру, каб пашыць гэту торбу, і такі потым оба. Плюс 5 кг возе. Вот это было бы Rockstar. Там была бы некая ультимативная фіча, але каб її атрымаць, ти, карацей, просто палову життя таку хована. Поклав у гульні, і все, і забувся. Потім такі, нахрена ми это робили? А, докладно. Ой, дед. Что, мне ехать за средним барвением, так? Ну, ты можешь просто эвакуироваться, как бы, не тратить, не гублять час. Треба ж переехать, не? Ну, не треба переехать, тебе одразу в этот самый Mountain River. А он бы мне кинул менавіта туди, Mountain River? Ну, и он тебе закинул White Valley, а тебе одинку по тому же маршруту треба довести. Да и все. Типу, ну, разницы ніякої немає. Кратей, хто везе середнє барвіння, ти или я? Ты, у тебя стоит аддон. Все, поехал. Для тебя нечто активовать, некую іншую задачу ці ні? Так, на вот так, зараз. Что там есть? Погляди. Я тебе скажу. То там уже такое адчуванне, ніби усё зрабілі плюс-мінус. Jar Enterprise Timber.
Тимбер, чини мне, будь ласочка. Я похерачу. Так, сюди, GR, Timber. Все. Видишь эту песню вот этой такой спевачки Кеша? Кеша нечто знайоме. Это чоловік, яка яшчэ пела про тык-ток, калі тык-току не было. Толькі яна пела про тое, што гадзіннічак так, тык-так, тык-ток, типа, Угу. у такім варыянце, а ўжо потым з'явілась гэта адская платформа. А чому адская? Ты ж там сядзеш постоянно. Не, там цудоўна, там цудоўна. Выйсці адтуль магчыма, ты ведаеш, Жудасць. Виглядає жудасно. ну... Не, ну это ідея, блин, конечно, як платформа. Якія там саунд-міксы, конечно, людзі робяць, гэта штосьці з чымсьці. Там выходзіць што-небудзь папулярнае, і ўсё, просто на любую А, песню. вірусіцца адразу. Ну, што заўгодна. Гэта як моя жонка недзе там спампавала нейкае прыкладанне на тэлефон, аплікацыю, дзе сфоткаеш і накладае музыку, карацей вось гэтая нейрасетка. Накладае музыку і галава пачынае спяваць. Вось яна кота нашага так сфоткала. І там у інстаграме потым я памятаю, што просто мільён гэтых жа самых роликаў з котамі, якія спяваюць. Бачыць ці не? 100% бачу. А? 100% бачу, але, мабыць, год раней. Таму што гэта, блин, тыктокаўская херня, там усё так адбываецца. Угу. Ты бачыў усё, але крыху раней за ўсіх, таму што там тыктоке просто, ну, карацей, вось, у гэтай дзесяцігоддзе, ну ладно, у апошнія там 5 гадоў усе вось тренды, яны тыктокавыя. Адтуль ідуць. Так. Ну, усё ідзе адтуль. А дарэчы, нічого апошнія навіны, што штучны інтэлект ад кітайцаў DeepSeek, ён пабіў ChatGPT у спампаваннях. Да, там, Чуў гэта? няхай так, нічога страшнага. Але ж адразу павылазілі хібы. Petition гэта гуд. Ну, конечно. Хібы павылазілі ў гэтых бляхах кітайцаў, бо яны там пра бяспеку не дбаюць, там дадзеныя зліваюцца направа-налева, карацей. Яшчэ вельмі цікава тое, што падлавілі гэтую нейрасетку R1, якая называецца тыпу на тым, што яна па факце OpenAI, з-за таго, што яна навучалася на OpenAI. Ну, ChatGPT. Не, ну гэта DeepSeek, і ўжэ і злавілі, там, по-моему, яшчэ быў Квен или штосьці такое. Квен Ну, ёсць, карацей, так. там фішка ў тым, што чэлы паставілі нейрасетку на самаадукацыю, а нейрасетка знайшла там ChatGPT, ці яны умысна тыпу кінулі яе на ChatGPT, яны такія, ну... Не, гэта можна зрабіць толькі наўмысна, так. Вот правучылася, і нічога, все добра. Да. Ну, ведаеш, яно ж такое, тыпу... Я так скажу. 30% того, што людзі лічаць зроблена наўмысна, зроблена па... як вынік чысці глупасці. Ну, ось... Ну, так здараецца, карацей. Я не выключаю, што было і так, я і не выключаю, што, ну... Просто чалы такія, да? Да і так, сидзе. І так запрацуеш, що ви, ну... Хто там у каго сцібрыў гэта яшчэ невядома, правда? OpenAI ці кітайцы? А і так не, там ж фішка ж заўсёды праблематыка была ў тым, што, ну, як вы гэта дакажаце?
Так, так, так. Типу, ну. Спробують зробити производитель розкодний, блін. Я навіть не пам'ятаю, код охоплюється авторським правом чи ні, ну магчыма. Залежыць ад таго, як ты яго ліцэнзуеш. Там ёсць у кодзе, калі ты карыстаешся адкрытымі крыніцамі, трэба глядзець, што за крыніца. Калі гэта проста распрацоўшчык, які на GitHub скінуў свой код і нічым цябе не забавязвае, то ты можаш зрабіць прадукт і прадаваць яго. Але калі гэты прадукт зрабіў распрацоўшчык і пазначыў яго ліцэнзіяй MI2 і яшчэ ёсць open source, так, то ты забавязаны, калі выкарыстоўваеш у сваім праекце свой праект таксама зрабіць open source. Ты не можаш з гэтага браць грошы. Ну, все одно своя спецификация мається. Ну, цікаво погодіть, як там це було оформлено з OpenAI. OpenAI, гэта не адкрыты, там ёсць... Ён увесь закрыты. Ёсць іншыя нейрасеткі, якія адкрытыя, але не OpenAI. OpenAI закрытая, таму і капіталізацыя такая высокая ў іх зараз. Разумееш? То бок з-за гэтага яны такія багатыя. Але ўжо укладаецца з NVIDIA і іх калабарацыя. Ось. А NVIDIA сёння гэта колькі? 3 мільярды капіталізацыі, толькі адна кампанія гэта. Там усе пагрусцелі за апошнія выходныя, там крыху спала ў людзей. Ну так. Апошні тыдзень. Ну нічого, там, блін, ну спала, там, шчыра кажучы, там 3-4%. Зновіцца, нічого. Ну, блин, конечно, знается. Ну, типу, там вышел DeepSeek, окей. DeepSeek, от одразу, что там, третий день, Data Protection fail. Ну, то бишь, карацей, на еврорынок это уже не запхаешь, потому что, ну, там одразу прыгнула Еврокомиссия. А уже Италия забронила выкарыстанне DeepSeek. Вось. Ну, тому що, ну, блін, до речі, з веб нагоди такі проекти, вони коштують до хера. Тому що ось, ну, ринок зробили, ось там на першому там повороті все згублено, всі дані ушли. Ну, пайшлі ў люд. Так і ёсць. А пры гэтым пры ўсім яшчэ іх злавілі там, у іх жа запыталіся афіцыйна. Даслали им письмо. На площади Тяньаньмэнь. Тяньаньмэнь, типу так. І яно ж блокуе адразу гэта ўсё. А запыталіся, ці ёсць інтарэс у дзяржавы. То бок гэта, як гэта, частная кампанія ці не? Ось, і такі, ну мы частная кампанія ж, мы ж як бы сваё, а ім проста ў нос тыкнулі тым, што яны атрымалі інвестыцыі ад кіраўніцтва Китая 6 мільёнаў. Ну і типу кажуцца, як так, калі вы зроблены на грошы кітайскай дзяржавы? Не, там все залежыць ад праграмы. Ну, ой, косой снайпер, вітаночки, шановны. Усім вітанкі. Просто я заўсёды гулюсь, што там было за праграма, тому што, типу, ці ёсць інтарэс у дзяржавы ці запыт, гэта, ну, па-першае, там, ну, на што дзяржава давала грошы. Гэта target request, що, типу, ну, зробіце нам, блін, свою ішучку. Ну, гэта, да, хутчэй за ўсё там ёсць то що... Ці там просто грант, ось, там, карацей, хто падаўся, той атрымаў. Там гэта шматкропныя гранты, таму што з адной крыніцы я ведаю, што ў наступным годзе, прабачце, 25-м годзе ўжо наступіў гэта наступны, кітайскае кіраўніцтва толькі дзяржаўных грошай выдаткоўвае на распрацоўку шаі $135 мільярдаў. І гэта без уліку звычайных асобных грошай. Там такія будуць... Так. Дарэчы, 135 мільярдаў, гэта колькі? 2 бюджэты краіны нашай, так, Беларусі?
30, ну, 200, да, 20 чимось. І ще 20 мільярд на чимось. чай. На Так, Галватку. чекай, мне трэба павярнуць маё. Щось я не могу отдать свою гэтую. Кого? Так, я Ну, приехал ты заехал на отдать, лесопилку. ну и не могу Среднее отдать ее. управление. Ну, Стартрекинг, почекай. Есть туди, да і все. Ще повинно триматися, дід. А, во, тут же ж гэтую му трэба змяніць. Халера ясна. З інтэрфейсам не разабраўся. Бывае. Ну да. Так, Що, можеш пригати Цегла. на те саме? цэгла мне трэба мяняць. Кого? Прычэба у мяне ж пад гэтым падбірвення, трэба на цэглу калі цягнуць, ці ты сам цягнеш? Яку цеглу? Актываваная задача з цэглаю. Бляха, де? Я пераносіўся. Ой, дід, Ні. це буде опосля, коротше, просто, ну, забудь про її, цегла буде потім. Карацей, зараз у такім випадку Тімба, і ми знову їдемо за середніми? Ну, мабуть, ну, не ведаю. Ну, да. Да. Добре. Хочеш, можеш. Ну, потім. Пришеп для середніх, там у середні поїду забирати. Ну. Ну, ти повинен на Caterpillar доїхати 100%. Ну так, ёсць же ж понижайка, ёсць же ж блокировка, все есть. Все. Ну, там, Як-небудь коли що- доеду. Там, коли що скажеш, ми підскочимо, вирішимо питання. Добре. Ать, ать, ать. Понесла. Дрифтмастер. Ух. Что ты там пыхтишь, нібы вожик? Ну, я думаю, ці зробити ексклюзивний анонс, ці ні, тому що коли я зроблю ексклюзивний анонс, то 100% прийдеться випускати відос. А так, Типа- ніби нічого і не було. Типу, брать отказность не хочется, так? Ну, така, видиш, типу, думка, тому що, ну, я щиро ще не ведаю, як там прийдеться ось гэтий відосик по Hearts of Iron, Ага. як його там публіка усприйме. І ці буде мені після гэтага мотивація робити другі. Ну, я думаю, блін, що хоча я все буду робити. А ты стаміўся, Тому що мабуть, тема що шотка. такі розваги у тебе ёсць, не? У плані. Ну, у сэнсе таго, што калі ты рабіў першае, ты занадта шмат высілкаў даў, і зараз вось разважы. Такія думкі з'яўляюцца, што ці варта яно будзе таго, каб рабіць наступнае. Ну так, не без гэтага. Так пачакаю у такім выпадку, пакуль выйдзе, паглядзіш, ды зробіш, куды тебе спяшацца-то. Не, ну просто я вже пікш заставку зробив. Ну і што? Боже ж, на. Зрабіў пікшу, он Рэйвен. Я не ведаю, ты не глядзеў Рэйвена стрымы на мінулым, на пазатым тыдні? Ён Не. просто паказваў свае працы, то бок, ён просто сеў вечар і зрабіў стрым. Давайте разбірацца з тым, што ў мяне ёсць на камп'ютары сваім, так? На камп'ютары, што ёсць з праектаў, скетчаў, гэтак далей. Бляха, ты можаш уявіць сабе, у чалавека цэлы жорсткі дыск забіт усялякімі малюнкамі, якія ён зрабіў. Ты ўяўляеш колькасць гэтых малюнкаў? Просто тысячы. Уявляю. Ось, таму, ну, зрабіў. Зрабіў, зробіш яшчэ. Я пакуль робив відос, я там, блін, полову те саме державного архіва ВНФ США перелистав просто. Переглядів. Прийняв весь. Ну, короче, усе фотки, що дотичаться теми, усе, що позначено в этом public domain, то бишь доступно до Публічного використання.
Да, ауторами ось все, короче, впізджено. Все взято. Щиро піжене, коротше. Ну, спіздили від всього серця. А як по-іншому жити? Як виживати у гэтым світі, а? Ну, Так, типу, блін, Стоп. окей, там був який там... А ми допуск. їдемо на Норспорт по гэтай задачі, так? Ну так, то же Так, у Норспорт. ты же, ну, ты на этой же мапе и застаешься. Чи не? А, Не, я ты- взяв ты- середнє Берліні і тягну на Норспорт. Ты пішов по простим, де треба було розгорнутися, але... Не, все добре, короче, їдеш як їдеш, там ти все одно проїдеш туди, куди треба. Ось. Все буде добре, все буде чудовно. Я на гэта вельмі спадзяюся, бо я ўжо стаміўся. Так що таке, вже все. Што будзе добра. Не, просто нерваў часам не хапае, бо такі напружаны зараз дзеянні ў мяне ідуць, што, бля, ты куды не перакуліся, валандаецца як гоно. Это, крацей, тут хапае, бляха, актыўнасцяў. У тебе ось одна, а у меня кольки, у меня 3. Я маю на увазі проблема, у тебе ось одна, в сенсі міграції, так? Але така серйозна. А у мене, Да, дякую ну, Богу, така, серйозних таких нема, але... Але їх 3. А їх 3, так. І усі треба терміново вирішати, коротше. Дякую Богу, ще ніяк складається, покуль що. Ось, але я ж кажу, нешта так у голову стрельнуло, ось, ёсць 2 дні, калі я могу стрыміць по 2 разы на дзень. І такі думаю, а можа наступным тыдні там, знаеш, пострыміць, ці то ўвечары просто сесть, ці то наадварот у дзень, і потым такі, бля, да не атрымаецца ніяк просто. Сюды бегчы, туды бегчы, тут сесть трэба вызваніць, тут дамовіцца, ай, карацей. Я ўжо стаміўся планаваць усё на тыдзень. У мяне звычайна план такі, разумееш, ось, на месяц. А калі на тыдзень, просто ўжо стаміўся. Таму што не ведаеш, бо на наступны, цераз тыдзень у цябе трэба арыентавацца на то, што адбудзецца на гэтым тыдні, які будзе, бля, і просто плясаць пачынаеш ад той кропкі, дзе ты ёсць. Цалком зрозуміло. Чужой. Чудовно. Так, треба ніяк з'їхати, щоб ти тут со мною не затикнувся. Не сустраўся? Не, ну просто не тому, що застрявся, а просто ну, коли затикнувся. Ну, блін, треба щось Ну, я це попереджу. придумати. Ну, это так, это так. Не, просто коли ніхто потім у чергах не стояв. Тому що бачиш, у нас з тобою так криху по криху, і все робиться одно до одного. Угу. Это цудовно. Ух. Ух, що там? Нахилился у повороте. Нешта з голосом в ОРВ, так. У ОРВ не то як з голосом, але з драйверами на букову карту. Да. Пробачте, моя шановна білоруськомовна аудиторія. Як ёсць. Да. Малые демятки накатили свой новый апдейт. Апдейт з до голови. І ось як завжди, щось все трапив. Так, в РВ тут не треба направо, правда ж? І там я пам'ятаю про зраку, про нейкі брод. Так. Что-то такое там. Будешь ехать на это. Потиху. На станцию. Як казав мій дядько, потихеньку, полегеньку. Ну, все, і так і до Києва доїхали. Ну, так і дійшли.
І пішло, і ось воно ось. От воно так, нібито само пішло, побегло, і все. Зроблено. Так, заправилися. О, бляха, ось гэта ВРВшная школа. Ты разумееш? Мимо палёвной станции мимо не проедешь уже, ось он паўз яе. Трэба заехать, заправиться. Главное, что не захват. Хомяка? Да. Галоўнае, што не захварэў, кажа Аня. Усе астатнія дробязі. Фактычна. Все яшчэ наперадзе. Ой. О, колы памылі. Выдатна. Добра, буду рабіць. Як раз. Так, чакаю, тут куды мне? Улева. О, все. Щось ти мне Інтернет отвалился. Ага. Ні, ти ж ніяк зі мною розмовляєш, то бок не інтернет. Не, ну знаешь, из гульня отвалилось, все, гульня отвалився интернета, скидай мне инвайт. Ну ты все еще не застався, и это головне. Так, зараз кину. Патька, полетів інвайт. Все, подключаюся. Давай. Другая документалка схожа на ту, що буде у нас 5 лютого, ну, мене на каналі. Але я вже хуже, я нібито ведаєш, не відділяю свого від твого, тому що на двоїх ми хутко погнемо 1000 проглядів, нам повинні обидві монетизацію. А, конечно, вядомо, так яно і працює, коли хто не ведав. Ну. У ВРВ є своя схема, є сувязі свої там мутки у ютуберському директораті. Я на все повирішав вже. Да, зараз там под офис подъедем и скажем, типу, давайте сюди. Слухай, я не ведаю, як патлумачыць, але вось у цябе ж узрост аўдыторыі, ён жа ж пайшоў, лічы, нармальны, пасля 500, правда, не? То есть глядзеў за гэтым? Не, карацей, узрост аўдыторыі, ён прапарцыянальна івентам. І, да рэчы, івентам такім, ну, спецыфічным, я так, ну, так магу гэта патлумачыць. Івентам, што ты маеш на ўвазе? Ты, то бок, тыя ролікі, якія ты выпускаеш, так? Ну, глядзі. Ось на самым пачатку, то есть я калі пачынаў канал, я яго пачаў весці там за прыкладна, мабыць, тыдзень до выхода там нового сезону у SnowRunner, так? Ну і, карацей, калі ўжо з'явіўся новы сезон у SnowRunner, я яго так чык запублікаваў і пайшоў рост аўдыторыі. То есть я там пробовал розный формат, то есть ты пачинаешь с шорцами штосьці рабіць, ну, YouTube як Fresh Channel, ён прасоўвае, там, першая спроба там на шорцы, так, ну, тут будзе прасоўваць, там, ну, там ужо то паглядзіць, то паглядзіць. Ну, было пару першых таких скачков, потым аудитория приходит на кожное новое DLC по SnowRunner. Поэтому начинающая аудитория реагует. Аудитория реагует на новые гульни. То есть Dawn of Madness мне 10 принес человек 10-15. 100 кола. Expedition что-то типа приносила. І, карацей, ось кожний аналітичний відос, і він приносить, ну, там, плюс 15-20, в некоторых випадках 30 підписчиків сам, і за кошт того, що відос становиться таким, він попадає у гэты уреки, він попадає у видачу пошука Ютуба. Там люди глядять, переходять на інші відоси, і так само ці переходять на сторонку каналу і так само підписуються. Тобто, коротше,
У моїм випадку я не відписуюся. Секрет розкажу. Мне канал там пикча просто ось, ну, топором рубленая. Там, блин, завод как люди подписываются на это. Ну, короче, что триггерит подписчиков, это аналитичные видосики, это выход новой гуи на канале, ці выход DLC-шек. То есть там с кожной DLC-шкой народ приходит. Ну, можно еще как бы робить что-нибудь, то, что называется viral. Ага, типу у тренди траплять. Що нам тут тренди трапляють, просто що-небудь такого клікбейтне ці незвичайне. Ось там, я пам'ятаю, робив, там, коли Северна Кароліна була, я ж накидав модул з мазовської техніки і зразу починав пушити в эту тему, що типа мази покарають Северну Каролінщину, Мічиганщину, ось, ну, такі от штуки. Просто как крыху начепляется аудиторию. Ну и все, ну по крыху дойдя одно до другого. Но... Ось у мене зараз такий етап, слухай, з тих 200 до 218 сьогодні так медленно йде, що просто, бляха. Як ти кажеш, по крыху. Шукай формати, ну плюс так само, все ж залежить від часу. У мене з'явився час на аналітичне відео, ну ось аналітичне відео, воно заносить. Ось, я про это. Одно другое, воно заносить просто по повній, але, ну... ось вийшло їх два, ось одно пойшло норм, другое стрельнуло, прям ось стрельнуло. Угу. Что еще может быть? Плюс, ну, базовая стратегія, каб щось щоденно виходило. То есть навіть коли у мене просто виходить відоси звичайні, летсплей, але щоденно, то есть гэта, ну, гарантовано плюс 20 подписчиков. То есть, ну, гэтыя відоси, яны щось збираюць. Ну окей, яны збираюць пятнаху, і яшчэ десятка приходзіць на старыя відосы, то есть там регулярно хтось піша, а як там то, а як там сё. А я поглядел видосы, де разобрался, великий дякую. Ось, ну, якби такое так само бывает, тому что я роблю видосы по модели RPG Instruction. То есть у меня под кожным видосом прописаны хэштеги тасков, які я делаю. Ну, чи гэта контракт, чи гэта просто, якби, ось гэта поручення, ну, такі ось речі. Ну, зрозуміло, да. Тому що Каб фішка було за що стоїть, чіпляти. люди шукають потім, як зробити то чи інше, і за коштом прямих траплянь, ну, дякуючи там назві, яны будуть приходити. Супадіння такі, так. Ти тягнеш середнє бровіння зараз? Ні, телепортуйся. Середнє бровіння ти ще один раз потягнеш. Хочеш, я можу повісити. Та ладно. Ще одно треба. Так. А то я бачу, що ти поїхав. Ну, просто зараз я хочу вивести. Ну, ти можеш прямо з гэтага гаражу виїжджати на гэтай мапі. Тобі не треба. Ведаєш що, а можеш, короче, я навіть не ведаю, яку машину, що-нибудь повноприводне так само накастомізувати на середнє берлення, тому що покуль ти повезеш на туди, да, я вывезу на трассу еще одну среднюю Бервению, мы уже колонной поедем на Педро-Бэй. На Педро-Бэй? На Педро-Бэй. Ну, тому що нам прям... Так чекай, я ж зараз на Катерпіллері за середнім. Для тебе ти маєш на увазі? Ну, щось закастомізувати? Один транспорт, еще один транспорт, еще одну машину. То есть на Катерпиллере ты якби поедешь, а еще одну машину. Дерек это твой. Так. Нет, Дерек это мой. У тебя там рояль стоит. Так, недзе На был. другой мапе. Но он, ну, короче, просто, блин, я бы взял свою еще машину, але, блин, так як гуля переносить гэта ўсё, ну, я манал. Так, что по роялю? Зараз погляжу, что там у яго. Мне здаецца, там сядло нейкае стаіць. Не, флетбет стаіць. Просто поменяй на этот medium logs. Да, и всё. Зараз.
Medium. Пить. Так, колы ёсць, усё ёсць, па сутнасці. Усё, выгнал. З White Valley заберешь? Не заберу з White Valley. Перакидывай на Норспорт. Як гэта зрабіць? Recover. Прибрать... Спачатку ў гараж. Ага. И там прибрать на стоянку и просто переключаться Retain. гаражами. Так, паміж гаражамі. Паміж гаражамі. Гэта мы на White Valley, мне трэба на порт. Норспорт. Норспорт. Сюди. Так, где гараж тут? Чекай. Каля меня. О. І все, там зараз гляді у траках, які у тебе усе ёсць, і просто виводь його. Угу. Так, Storage, рояль, Деплой. Все. Все, виїхав. Все, сюди Caterpillar, і надо... Яшчэ мільён разоў, і я буду экспертам. Та, тут... Головне поняття, як возить грузи так, каб хутка перемішатися поміж гаражами, каб не тратить час. Давай, ты проедешь. Что ты? Совайся. Что ж ты фраер сдал назад? Не по масти, это... Погляди мои мыши. Тут гомонить о судьбе. Облёси, так? Так, чекай, где ты? Клуб песенников да поэтов. Все, потягнулись. Имя Михаила Квадрата. Не, трэба ў такім выпадку Михаил Віцебскі. Гэта Квадрат Малевіча, ён расіянец. А у нас все ж таки быў Віцебскі Марк Шагал, таму... Міша Віцебскі. Миша. Да рэчы, глядзеў гэта топ сённяшні выпуск? Гэта топ? Не. Гэта топ, гэта з Івуліным. І Вулін Стапенін. Яны разам здымаюць, але асноўны іх накірунак гэта гістарыка-культурнай каштоўнасці часоў ВКЛ. Да рэчы, а Стапенін зноўку штосьці там выкупіў. Так, вось я пра гэта і кажу. Атлас? Атлас? Не, мапу радзівілаўскую. Ну вось, мапу. Мапу радзівілаўскую. Гэта я зрабіў з ініцыятывы Мальдзіс. Калі што, калі хто не ведае, спасылка ёсць у апісанні да відэа. Каб падтрымаць такія ініцыятывы. Так, там проста аформіць на 5 еўракаў і за гэткія грошы у чалавека ёсць магчымасць купляць статуты ВКЛ, арыгінальнае выданне. Вось, мапу радзівілаўскую, таксама арыгінальнае выданне, то бок, ну, чалавек працуе, чалавек робіць, справы робіць. І гэта прыемна. Да, хтосьці робіць сабе перавыбары, а хтосьці... Слухай, ну, я сёння... Ведаеш, у мяне, карацей, такая тэма, вось пра тое, што здарылася 26 числа, ось пра гэта трэба гаварыць, як пра кітайцы, пра плошчу Цяньаньмэнь, нічога не адбылося. Нічога не было, гэта сёння правда, гэта ўсё... Нічога не адбылося, вось проста... Камп'ютарная графіка. Просто дзед злавіў чулю, ўсё. Я сёння бачыў мімас топава, мне вельмі спадабаўся з гэтымі перавыбарамі. Карацей, просто чалавек узяў усе віды, усе кшталты гэтых Принглс, так. Мяне порвало просто ў гэтым. Гэта, карацей, гэта была ульта.
Гэта так, сапраўды. А я ніколі нават не атаясамліваў гэтага чалавека з Прынглс з Гэлам. А зараз проста як гэта разгледзець я не магу. А там як бы да. В гэты нагоду я калісьці правёў такую асацыяцыю для сябе і перастаў набываць Прынглс новы. Блін, дарэчы, я вельмі рэдка набываю сабе гэтыя якіх хаур-тыпсы. Таму што я калісьці працаваў у магазине грузчыкам. У склепе маеш на ўвазе, не на складзе, што Так. працаваў у магазине, на у склепе. Выносіў са склепа з магазина на склеп, карацей, на паліцы раскладваў. Ага, ну типу мерчил. Ну, типу, большую частку там воду вывозіў. І, дарэчы, гэта быў, мабыць, адзін з найбуйнейшых склепаў у Вільні. Угу. Ну, карацей, крыху менш за Акропаль, але, ну, вось па аб'ёму прадукцыі ось прыкладна так. І, карацей, там адзін раз прыйшлі чалавекі, у нас забалеў этот самы, нам не хапае, памажыце, ну, раскінуць на палічкі чыпсюкі. Я такі, ну, пагналі, што у нас тут, типа, 10 тонн, ну, не 10, там, 4 тонны воды ж яны не раскупяць за гадзіну, усё адно. А там, блин, карацей, калі працаваў у магазине, мы там вывозілі прыкладна самы такі жорсткія там часы, гэта, ну, па 2-3 тонны воды ў гадзіну. То есть там народ раскупае нібы пусть. Ну, калі жарка, то так. Я калі што я сам працаваў грузчыкам, але толькі ў маленькім склепе, які быў каля гэтага. Ну, я не жыў з бацькамі, я жыў у інтэрнаце, інтэрнат жа называецца. Вось, і я працаваў падчас вучобы сваёй. З 5 гадоў я 4 працаваў. Ну, вось. Я ведаю, што... Там такую, блин, падрыхтоўку атрымаў, што... Піпец. Ну, там реально жорстка, тому што ты пачынаеш там... І мне ключили, мы за смену, ну, особливо я, ну, мы по 20 тонн воды раскидываем. То есть там люди ходять, набивають, і ось там за там працовний день ми ну, там кожен чоловік, там, хто на таких солодких напоях, хто на просто воді, ну, ти там 20 тонн завозиш на раз-два туди. Там вода раскупаецца толькі ў шлях. Я памятаю, што, ну, калі так нават не параўнаць, бо я не ў гандлёвым цэнтры працаваў, звычайны, ну, склеп, ты ж памятаеш, што склепы былі у горадні, напрыклад, той жа. Вось, і колькі у нас атрымлівалася, што калі былі гарачыя гэтыя дні летам, то нам прывозілі раніцаю воду, розную, звычайную, салодкую, не глядзячы ні на што, усё раскуплялі да абеду, і пасля абеду яшчэ прывозілі, то бок там, не ведаю, палетаў, мабыць, 10-12 за дзень з такога малога склепа вылятала. «20 тоннаў перакідаць за дзень, а? Ты зараз толькі робіш у мацоўні? Не. Лайдак. Жыві з гэтым. Што яшчэ адукацыя атрымлівала. Раней ты мог больш. За меншыя грошы, ну. І за меншыя грошы, правда ж? База. Не, ну, блин, прикольна була праця, але ще одно, типу... Добре, що я зараз працюю не там. Добре платили ці ні? Ну, таке... Як Такое? грузчику. Я не ведаю, колькі у Вільні атрымлівае грузчык. Гэта быў 2018 год, і тады 700 евро, гэта было крыху over. У 18-м годзе ты атрымліваў яшчэ раз 700 еўрыкаў? 800. 800.
Да. Я ў 18 годзе для тваёй справаздачы, каб ты параўноўваў, на пазіцыі менеджера праектнага зарабляў $600. Бля. Так, так, так. Каб ты разумеў, я звольніўся з гэтай працы, паехаў маліну вырошчваць у Беларусь. Таму што я там атрымлівалась 1500. Ай, все, што вам трэба ведаць пра эканоміку. Да. Эканоміка сучаснага часу. Ну, Аргументова этого... стоп, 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 Блін, куды? Як яно називається, я вже навіть і забув. Ты пра што? Global Economy. Экономіка часов глобалізації, ось, ще я вспомню, як це називається. Все, що вам потрібно ведати про економіку часов глобалізації. Угу. Педро, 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 бей. Ти на Педро поїхав? Ну, по криху їду до переходу. Воу-воу-воу-воу-воу. Як у тебе там Та розгрузився? спокойно. Не, ще еду, але тут просто справа, зліва яміни, нешта гэта прычэп так. Гойся управо и улево, что страшно становится. А, ну то я хутко до тебе доеду. Зараз я заеду, заправлюся. Так, тут головне другую машину не покласться на бочину. Так, карацей, у соковику буде маленькая документалочка про силу специальных подводных операций. Дед нават ведае, до якой краіны гэта мае дачыненне, а для ўсіх астатніх гэта будзе сюрпрыз. Так, понижай-ка, поехали. Каб не было сюрпрызаў, пераглядзіце стрым, адзіны стрым на гэтым канале маім на арце. Я тады рабіў спецыяльна, каб паслухаць лекцыю РВ. Но там буде не про паветранае, там будзе про подводнае. Ну, Але ты там будзе цікава. зачапіў же тада. Вось людзі паслухаюць, пераглядзяць, Крыху будуць ведаць, пра якую краіну ідзе мова, дзе зачапіў. гаворка. Крыху зачапіў піянераў. Все, я амаль што прыехаў. Яшчэ 5 метраў. Все, на месцы. Бой. Што, дарэчы, якую актываваць задачу? Там апошні Far, контракт. far away. Far away. Карацей, сядай у рояль, заязджай на АЗС-ку і погнали. У рояль? Сядай. Рояль. Сядай у рояль. А ты куды? А ти за мною. А, ты ж з доўгімі, ты ж з доў... Ну. А, вось аб чым ты падумаў адразу. Зрозумів, да? Да, зараз зразумела так стала. Стратегічне бачення. Ёсць такое. Блін, колькі у мене гадзінаў у гэтым сноўранеры, я зараз скажу. Там Ты ж казаў ужо, 1400 было яшчэ месяца 3 таму. 1696. 1700. Ну, карацей, 1700 гадзін у лагістыцы, як бы, планавання. Я табе павінны ўжо выдаць, ведаеш, такі капялюш
Капелюш за Certified ten logist. простакут. Ну. Ганаровы сноуранер. Слухай, я згадав, ведаеш што? Неяк там вот... Давай. Стой, не перакулюся. Лазіў па Стиму і трапілася рэклама у вочы, таму што з тым ведае, во што я гуляю часам. Таксама зрабілі гульню Cyber Interactive з нешта звязанае з дарогамі. Дарогі, ремонт, нешта такое. Roadcraft. І мне не спадабалася... У цябе? О, добра. Мне адзінае толькі не спадабалася, што механікі там тыя самыя, што ў SnowRunner. Я больш не заўважыў нічога, таму што я падумаў, што нешта кшталту Construction сімулятара будзе, а аказалася, што не халеры. Кшталту будзе. Ну, карацей, там чэлы, што ад іх чакаю, напрыклад, асабіста я. Ты з'ехаў? Што яны 5 сек, да, ўсё з'ехаў. Што яны такі зробяць нармальнае паяднанне. Механік Construction сімулятара і механік SnowRunner. Таму што я вось праглядзеў геймплейны трэйлер, і там по типу такое штосьці павінна быць. Таму што яны кінулі типу такую падказку адназначна, што штосьці такога типу будзе. Ну мне я таксама глядзеў, але да таго моманту глядзі. Ага, давай. Што карацей, калі, ну, там быў, па-першае, сінематик часткова. Вось ён прайшоў, там першая частка, яны пачалі паказваць ужо геймплей. Яны паказалі кран, які працуе дакладна таксама, як і тут. То бок, ну, неправдападобна, проста абы што. Десептиконы, калі хто не ведае, там шорцік недзе валяецца на канале. Да, глядзіце шорты. Што адбылося. Вось. І больш нічога. Не спяшаюсь. Я не спяшаюся, я спакойна. Гэта таксама ёсць. Так, правда. Вось. І мне не спадабалася, што я не ўбачыў, што яны неяк гэты кузаў могуць выкідаць. Так, вось тое, што заўсёды выкарыстоўваецца ў гэтым, бляха, Construction сімулятары. Тое, што ты можаш загрузіць куды-небудзь і выгрузіць потым. Оу, што тут адбываецца на канале? Ралеф, вітаначкі, дзякуй за рэйд. Дзякуй за рэйд, Ралеф. О боже, ўжо і падпісались нават. Дзякуй за фоллоу. Вітанкі, Ралеф, як справы твае? Мы тут, калі што, разважаем пра новую гульню ад сабераў. Вось, і карацей, я не заўважыў гэтай механікі, разумееш? То, што я б хацеў бачыць. То бок я ўжо не чакаю, каб там прэс быў нейкі. Памятаеш, вось у Construction ёсць і тыя, што... Боже. Добра шмат думаю пра Рымскую імперію. Гэта што такое? Гэта гульня нейкая такая у цябе была пра Рымскую імперію і некрамантаў? Романа. Все можа быць. РВДак. Дзякуй усім за фоллоу, дзякуй. Рана, вітанашкі. Я пра віно і дурніцы? Бо я не разумею, у вас нейкія свае размовы. Таму што пра віно мне адразу вядзьмар чамусьці ў галаве паўстае, абы там было дапаўненне. Так, крывя і віно. Ой, блядь. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Уже поздно, я уже сюды паперся. Мало бракавала, як кажуць. РВДак, вітанашкі, вічанашкі. Усім таксама вітанашкі на стрымы. Вось. А, прабач, карацей, давай павернемся да ВРВ, да цябе. А ты што думаеш, што там будзе у гэтай гульні новай? Я паглядзеў поўнасцю трэйлер. Там фішка ў тым, што мы будзем насыпаць дарогі. То есть не будзе так, як у SnowRunner, што проста вось кропка А, кропка Б. Будзе кропка А, кропка Я,
апошняя літара ў алфавіце і, карацей, тому гэтым, дай боженька тобі цярпення, будуй сабе дарогі, будуй сабе масты, карацей, ось там. А ти не думаєш, що яны просто возьмуть механіку адсюль, з SnowRunner, то бок ти будеш приїжджати на, наприклад... Не будзе, так фішка ў тым, што яны яшчэ дабавяць механіку таго, што ты будуеш маршрут, рут, так? Ну, Частку пабудаваў, і ты можаш наймаць ну, трак-драйвераў, як... так, я бачу гэтае, ну. Тут прапісваць ім маршрут, то есть там будзе больш такая, ведаць, глыбокая прапрацоўка, і яны дабавяць вось гэту механіку, што можна самому будаваць нармалёвую дарогу. То есть, тыпу, ты сам пабудаваў сабе шашу, і потым ужо па ёй ганяеш, а не так, як тут, што тыпу вось два паляпшэння ў лепшым выпадку, а далей, тыпу, ну, страждай, прабірайся сквозь лайно, то есть, тыпу, будзе вось так. І яны, от што яны хочуць, каб чалавек мог, ну, уручную выбраць, ну, любую маршрут, нават самы безглузды. Тыпу, дзе хочаш, там і будуйся. Вось зараз зразумеў ужо галоўную гэтую задумку, галоўную. Сэнс, так, ось. Самы цымус. Яны паказвалі варыянт, што, тыпу, можна пабудаваць мост над нейкай расшчылінай, ну, там у канцы, ну, там карцей, там непонятно. Так, я памятаю, так. Але там просто быў тыпу зламаны, а ты яго узнаўляеш, гэты мост. Там не сказалі, можаш зрабіць, як усе адэкватныя людзі, яны паказалі, што, тыпу, ты прывозіш матэрыялы і сам кранам кладзеш у гэта там бетоннае перакрыццё ці дошкі на месца, як у Construction Simulator. Але яны таксама паказалі варыянт, што чэл проста навазілі туды кіпу зямлі і утрамбавалі як дарогу, тыпу, як дамбу засыпалі. То есть, ну... Гэта тая самая была частка, так? Зразумела. То есть, можна рабіць як усе, просто мост пабудаваць, а можна вось так. Тыпу, шаленствам крыху заняцца. Карацей, моя выснова, што я буду чакаць, пакуль ты ўсё здымеш, пакажаш, вось, і тады толькі я куплю, калі яно мне спадабаецца. Рана, я якраз закрываю гештальт пра Геральта, першую, другую гульню скончыла па плану запусціць трэцяга. Нішто сабе ў цябе вольнага часу? У мяне пытанне, Рана, колькі ў цябе часу пайшло, рэальнага часу, пайшло на першую, другую часціну? Я пытаюся, таму што я першую так і не скончыў, ну яна надта доўга проста. А вось, дарэчы, гуляць не скончыў, а вось на стрымах глядзеў з задавальненнем. І трэцюю зараз вось лепусь, калі-нікалі стрыміць, то я на яго стрымы заходжу з-за гэтай нагоды. Зараз ну так, калі гэта праз Steam куплена, там усё зафіксавана. А гэта ты мне будзеш казаць пра гадзіны. Ну, зразумела. А вось так, у абшары жыцця, колькі гэта гадоў адняло? А ты, дарэчы, вырава гуляў у Ведзьмара ці не? Канешне, у меня нават 3 адсылкі з трэцяга Ведзьмара ёсць, але я зайшоў, пачаў гуляць, такі, бляха, ну, графіка у мяне ўжо ўсё, ну, тут стары, ўсё лайно, чакаем новы. Вось я так чакаю 3-й год. Четвертый. Лаптоп новый ты маешь на увазе. Ну, и лаптоп погулять у Ведьмара. Со снежня. Зараз, калі нават я буду гуляць у Ведьмара, я ж не буду яго рэкордзіць, тому што я не памятаю, хто Раліф ці Ватафака ці Лепус, хтосьці з іх стрыміць Ведьмара зараз. Ну, я просто Лепус, не буду людям... Лепус. Лепус, ось, я просто зараз не буду людям, ну, перебивать сетку. Программу передач. Ось коли я не скончиться, там люди будуть такі, блядь, Дімар, я такі, ось тут. Гляди сюди, ось свежа яшчэ не остыла. Реально кажа, са снежня недзе праз тыдзень другі пасля трэйлеру пра Цыры. 75-44 гадзіны? Оу, нішто сабе, чакай. Не, першы Вядзьмар 75, тут не можа быць. Слухай, глядзі, на якім этапе я кінуў гуляць у першага Ведзьмара. Гэта ось самае далёка, куды я заходзіў. Я прайшоў горад увесь, там у мяне быў, дарэчы, затык з гэтымі прастытуткамі, з шлёндрамі. Чакай, ты сабраў карткі?
Не. Ты пра карткі ў трэцяй частцы, якія былі? Не, я пра карткі ў першым ведзьмары. Там такія пікчы. Не сабраў. Я карацей, глядзі, я потым перанесся у нейкую дрыгву, я памятаю, там вошкаўся і знайшоў голема гэтага каменнага. Вось, я на ім скончыў, таму што мне ўжо здалі нервы. І гэта проста нават, мне падаецца, далёка да фіналу было. Там жа ж, па сутнасці, сюжэт дэтэктыўны, а я ўжо адгуляўшы бы на той момант месяц 100%. То бок месяц, калі гуляць па 5 дзён, прыблізна па 2 гадзіны на дзень, то гэта, чакай, 10 гадзін на тыдзень, 45 гадзінаў, дарэчы. Не хачу. Я заняты. Я пиздяжом заняты, ты бачыш? Дед, я не вижу, куды мне отманевровывать. Чакай, зараз зраблю ўсё. Я маю на увазе на машине, уключи L, Light. Light? Акумулятор высажу. Да нет, это ж без звука працуе. Еее! 29 ўзровень, мы крутые просто. Ауф, ЖС. А, вось чаму мужчыны любяць ведзьмяра. За картак. У мяне была картка толькі з трыс, з ведьмаю. І я памятаю нешта падобнае на вампіра. Вось штосьці такое. Але ўсё, нягледзячы на тое, слухайце, вось дзіўна, дарэчы, як гейм-дэвелаперы гэтыя распрацоўшчыкі, яны зрабілі з гульнёю, і мне гэта не спадабалася. Менавіта пра што я кажу. У гульні Трыс выглядае супер. Просто мара любога мужчыны, мне падаецца. Йенніфер? Не. А калі ты кніжку бярэш у рукі, наадварот усё. Йенніфер просто топ. Трыс, ну такая подружанца. Каляжанка, як кажуць тут у Польшчы. Краля. Ну, типу, я не ведаю. Френд-зона, карацей, і все, далей не пускаем. Ты конечно. Пэвна, я вытраціла менш часу на крынжовыя порно-сцэны. Ну так, мам. Я б яшчэ... Асуджаем. Я не ведаю, як рэальна, але хлопцам яшчэ трэба рукі памыць пасля. Для тых часоў так. Не, ну арты добрыя там былі, па факце. Так, дзед, глядзі, што мы робім? У нас тут засталіся яшчэ таски-калбаски. Джейр, усё, Моррисон, усё, Блэкбёрд, усё. Ну, у нас таскс. Так, Mountain Road, трэба нейкі скаут. Не, там не просто нейкі скаут, а просто скаут. Любы можешь взять, там, хамерок. Ну, короче, ты эвакуируйся, так? Я тут покуль что поспробую Family Treasure сделать, а ты возьми гэты хаммер, да едь сюда. Зробишь гэты... Mountain Road. Угу. Да, там яшчэ будзе Improve. 10 лежаць. На крыше ці на роуце. Ну, карацей, да. Так, кажаш, на хаммеры. Тут, нарэчы, на гэтай мапе у мне скаут 800 ёсць. О, ну, кстати. Затрай. Трай, толькі зрабі для гэтага рэкавера. Ой. Не, ён 800 скаут не падыходзіць. Да не, паспрабуй. Мабыць, праедзе 200 метров. 200, ну так, можа 50 нават. Спрабуй, можеш яго эвакуаваць. Не, дарэчы, лучше не трэба. Кастамізуй хаммеры, на хаммеры гэта зарабі, таму што... Добра, як скажаш. Ты тут галоўны. Так, насамрэч, я таксама Трыс больш як сяброўку з правілямі ў першых гульнях успрымаю. У гульнях ты маеш на ўвазе. Ну вось я пра гэта і кажу, дарэчы, рэальна. Для дзеўчыны, хутчэй за ўсё, яна і выглядае як сяброўка. Вось для мужчыны яна нейкую перавагу мае ўсё ж такі ў параўнанні з Йенніфер. Канешне. Калі чардак ржавы, падвал 100% мокры. Оу, ты просто за жывое. Прямо ў сэрцайка. Так, чакай, дзе гэты
Дзе гэты, бляха, Хаммер? На White Valley? Хаммер на спорце. На Дзед, ты Норспорте? прыбяры са стаянкі гэтыя самыя. Як іх чарцець? Блін, ну на Норспорце 100% быў. Так, так, так. Ты са Я ўжо стаянкі тут. ў гаражы прыбяры гэтыя машыны. Там яны Так. табе ў гаражы стаяць, а іх трэба карацей зняць. Зараз, Карацей, зараз, я тебе чакай. пасля патлумачу. Таму што я там пабачыў, табе 2 чи 3 машыны стаіць так чыста у гаражы, ты іх пра іх можаш забыцца, калі на новую мапу перайдзеш. Так і будзе, абавязкова, але ж мы гэта будзем... Вось. Мы сёння з табой будзем пераносіць усё ці не? Не, мы што тут сёння позавершваем нейкіх спраў. Мы ўжо ось наступны стрым. Карацей, за сёння, ну, на стрыму, што зробім, то зробім, па-за стрымам, я не ведаю, калі захочам штосьці даробім. Можам стрым крыху дліннейшы зрабіць, але, ну, у агульным сэнсе тут... Ну, тут пару такіх тычак засталося. Каб на наступным стрыме гэтым займацца, не. Там уже поедзем на Таймуршчыну, паглядзім на амаль што тут постсоветскія просторы. Чакай, пытаннечка, Advanced или Hyper, што лепшае? Бо Advanced тыпу даражэйшы. Advanced. Чаму? Ну, хай раньше тебе не трэба, потому что у тебя не будет полного набора пониженных передач, а тебе, в принципе, спотребится. Просто я б тобі дав некий свой скаут, але, блин, я боюся, що знову гульня залагає, ми будемо там долбитися. Облет. А кому гэта потрібно? Нікому гэта не потрібно. Бляха, тут яшчэ і паліва на гэтай мапе нема. Так, чакай, што ў нас па фарбе ёсць? Ты хочешь что-нибудь красивое, фарбованное? Угу. Ух. Стоковый нецікавы, худ протектор. О, то что. Гэтых саплаев и паліва з сабой набяры. Ну, спадзяюся, што я ўзяў. Да не, там что... Оранжевый, то, что трэба. Так, калі яно у мяне намалявана, што на даху ёсць гэтая каністра і кола, то ўсё добра? Калі на каністры ёсць, гэта цудоўна. Паглядзі, каб яшчэ у Rare Trunk. Red Trunk. Ну, у багажніку штосьці таксама павінна быць. Да не, дед, вылезай. Там, калі што, я тебе подсапочу. Аўтаномную лебедку. Вось. Там замест колеса поставим какие-нибудь запцацки ці что-нибудь яшчэ. Як гэта У зрабіць? багажніку. Так там выбор быў нейкі ці... Visual, Scar, Decorations. Да не, короче, дед, едь уже. Там... Все, еду. Все. Няма чаго. Тут, калі што, подъедем тебе. Подсаппортим тебе. Все буде цудоўна. Так, где я знаходжуся? Мне ж... Где я? На Педро Бэй. На Педро Бэй. На Педро То Бэй. мне лепш на Маунтен Рывер перанесціся, не? Так. Педро Бэй. Рекавер, где рекавер? Главное, что мы, короче, уже с бровением развалендались. Потому что за бровень, бачиш, мы тебе и левелап зробили, и бабла подняли. Угу. Так. Чекай, трейлер 100 бачу. Где гараж тут? Где? На Маунтен Рине? На Маунтене. Да ёб твой налево. Ну. Дык у таким выпадком. Давай, едь. На скауте хутка доедешь. Даю. Так, бляха.
Так, бляха-муха. Сюди. Деплой. Покидаем. Поехали. Где назва мапы? Норспорт. Норспорт. На White Valley ні. На Педро На Бэй. Mountain. На Mountain River мне треба переехать. Да бляха, сиди отсюда. А где переход? Ага, далее тут. Поехали. Ух, и подкидывай его, бляха. Нормально. Я ніби трус некий такий, ведеш, які скаче по дорозі. И что это такое? Полный привод подрубил. Подрубленное? Подрубленный лет'єді. Ну, У параўнанні з роялем і іншими, конечно, такое. Ну ты порвал, там. Да ладно, там весь шлях по асфальту далей буде. Не хвалюсь. Новая фарба, уже замызганая. Як свиня нейкая. На новой карте еще отмается. Мне падаецца, ведаеш што пакуль ты збярэшся стрыміць ці здымаць ведзьмара, ужо выйдзе чацвёрты. Четвертый. Плюс-мінус. Ты ведаеш, аднойчы у эстонскага гоншчыка Формулы 1 спыталі, які яго сакрэт поспеху. Яна не цісне на гомыльцы гэта. Жат на тормоза. Так, так. Вось план прайсці нарэшце трэцяга да выхаду чацвёртага. А, гэта Майлстоун, раны. Зразумеў. Майлстоун. Воу, ты куды? Just got America Spirit. І поехал. А гэта ты пра што я зараз? Ну, калі Хаммеру тебе заносіць, гэта з гэтай нагоды. Ён просто Ага. вспомніў свае амерыканскія карані і такой Америка. Можа бы. Дарэчы, мне такое адчуванне, што гэта другі ці трэці ўвогуле Хаммер. H2 ці H3, двоечка. H2, у яго нават на страцы напісана. А я так блізка не ўзіраюся. Не бачна, дарэчы. А, так, ну троху так заўважна, што двойка. Хутчэй за ўсё. Не, гэта двоечка. Блін, я трэці Хаммер бачыў дзесьці тут у Вільні, ну неяк ён, блін. А кітаюўся. Я тут вельмі часта, бо ў Беластоку жыву, і тут гэтыя ж ёсць памежнікі. А яны на першых войсаюць па горадзе, калі што. Ну, нават не то, што на першых, яны на армейке. Ваенізаваная такая, ух. Прыемная машына. Выглядае, вядома, проста цудоўна. Вось гэта адзіны, напэўна, сапраўдны Хаммер, а ўсё астатняе гэта цацкі такія. Гэта так, паграцца. Всё, праз лужыну праехаў ужо чысты. Ну, бач.
Я шмат гадоў не гуляла, ты маеш рано на ўвазе, што ў гульні камп'ютарная не гуляла, ці проста ў ведзьмара не гуляла. А то ты ведаеш, ты калі гульні, то выглядае нібы гэтая барацьба з залежнасцю. Ведаеш, я ўжо паўгады чысты. Тут на табе ведьмар. Што это быў за акт уздзяржання? У сэнсе? Стрымання ад гульняў. А, ну... Так, мне што, па гэтых кропках ехаць, якія зараз адзначаныя, ці не? Не, гэта цэгла. І на гору трэба забрацца. Там заедзеш, актывуеш сабе таск. Педра наверх. Просто прямо там. Налево. Куда ты уже успел ехать? Ну, на скрыжаванне прыехаў, поэтому на мапу глядзеў, куды мне ехаць. Просто. Цэлы час просто. У гульні гадоў 10? Вау, як ты так змагла? Ты што? Я ў сваім жыцці ніколі ў гульні не гуляў 10 гадоў. У тебя это хоць раз такое было? Гэта ж немагчыма, на мой погляд. Я, мабыць, у гадоў 4 ці 5 адкрыў для сябе геймінг і ўсё. І да пабачэння жыццё нармалёвае. Та, але ніякай барацьбы проста неяк перастала, а як пачала стрымераў усялякіх глядзець, ва ўсім вінаваты Рудзі. Я ведаю, гэтая паскуда напаскудзіла ўсім. Ладно, што вы так. Ну, я... Хутар, но... Ну, у мяне таксама быў хутар. Хутар, не хутар, у сэнсе я ў вёсцы. Дом рамантаваў бацькоўскі. Вось. Ёсць такое, наглядзішся адных. Я памятаю адзінае, толькі я на паўгады адмаўляўся ад гульняў, калі пераходзіў вось з адной гэтай бляха нішы ў другую. На айцішку, карацей, калі пераходзіў, то паўгады не гуляў. Навучаўся актыўна. Так, мне ехаць вось на тую лупу, правда? Павелічальнае гэта скло. Нават складна сказаць. Так? Explore Mountain Peak. Explore Mountain Peak. А вось паглядзіце агляд на ранні рэліз Baldur's Gate 3, яны нават, падаецца, і не сапсавалі яго. А цьфу, мой шапагалізны яго сумленні. Я прапаную зрабіць петыцыю, каб ён за такія рэчы адсотак аддаваў. Ці яму. Ну і Арыяна распавядае, як яна павярнулася ў геймінг праз Рудзі. Я кажу, што ён за такое вінен грошы плаціць, бо ты магла б зарабляць гэтыя грошы, а не гуляць у гульню. Правда ж? А па факце ён цябе зманіў, ты вытрачаеш свой час на гульні, і ўсё. Няхай адсоткі... Няхай адсоткі габрэй. Давай, так, гэта ўсё градзенская крывя. Пайшло, так. Чакай, як... Куды ж тут ехаць? Ой, халера ясна, я не туды паехаў, трэба назад. Складаны роут, але ён табе спадабаецца. Трэба назад вяртацца. Я паспрабую. Будзем. Калі што ты вінаваты. Калі што ты вінаваты. 100%. Ты яму яшчэ плаціш на Patreon? Вось так яно і бывае ў гэтым жыцці. Ну, перадавайся там Рудыку привет, хай ён там. Робіш.
Усё, устал. У лесу багну і ўсё на гэтым. Давай. Вось так. Разблокаваць дыферэнцыял. Поехали. А я бачу апошнім часам, што ў яго там добра гэтых усё ж такі патрыёнаў ёсць. Няблага так чалавек можа жыць, назовем гэта так. Я не ведаю, касу не глядзеў, не бачу, але з-за ягоным прыкладам я і сам пачаў, дарэчы, стрыміць, што ўсё ж такі ён сваю постаццю і сваім поспехам камерцыйным даў ведаць усім, што і на беларускай мове таксама можна зарабляць. Бо стрымінг не на беларускай мове мяне ніколі не цікавіў. У адрозненне ад ВРВ, правда, ВРВ? Да, ВРВ, ну... ВРВ адразу. ВРВ як сапраўдны паляшок. Ён тут капейку рве, там капейку рве. А дзе што? Ну, а дзе што, хто? Я нічога не ведаю. Я тут поле шукаю. Ты ж чуў, дарэчы, адкуль пайшло гэта паляшок ці не? Што? Шчыра кажучы, магчыма, я чуў, але зараз не згадаю. Ну, бо... Чакай. Не, ну поле у нас там на лакацыі хрен знойдзеш, гэта факт. То бок там жа ж усё даволі проста, чаму вучоныя гэтыя вырашылі за савецкім часам, дарэчы, адкуль пайшло гэта паляшок. Ось, з-за таго, што насельніцтва, якое было у прыпецкім рэгіёне гэтым, яно ж расцякалася, стваралася шмат затопленых месцаў, і людзі сапраўды шукалі поле у гэтых умовах, каб там пасяліцца. З-за таго, што кожны год, ну не кожны год, а часам змянялася колькасць вады, яны вымушаныя былі часта гэтае шукаць. Таму тыпу і прызвалі яны сабе паляшукі. Я табе так кажу, у нас там нават зараз і на калі, не дай бог, бабры штосьці пабудуюць і ўсё. Сельскую гаспадарку можна зачыняць на палове. Палёў там, блин, фігак, бобрыкі заміж нацягалі, і яшчэ там, шыракаўшы дзень, 2-3, і ўсё. Усё, што пасеялі, там згніе на 2-3 полях. Потому што у нас, не дай боженька, один ірыгацыйны канал закрыецца і ўсё. І памятай, як звалі. Пазатопіць адразу? Ну там просто, ну, конкретно вода падымаецца, там просто адразу на ўсё поле, там такое... І ты едзеш, і ты просто бачиш, як тебе ўсё поле, яно як одно велике озеро блішчыць. Ну, яно зелёнае, але калі падае сонце, то ўсё адно бачиш, як оно ось так, як... Lake Mirror. Не зразумеў, бо у тебе мікрафон кепска працуе зараз. Як люстэрка. Ага. Сапраўдны паляшок шукае багну. Гэта пра цябе зараз. Я ведаю. Сапраўдны паляшок шукае лес з багнай, каб там партызаніць. Ну і гэтае збіраць, чакай. Журавіны збіраць. Абавязкова. Ты глядзі, як ён чапляецца за амаль што вертыкальныя сцены. Толькі што па роўнай паверхні ён гойсаў нібы нейкі сайгак, а тут сабе едзе чапляецца. Это хлопцы з General Motors зрабілі. Так, троху грошыкаў, троху досведу. О, тут яшчэ нейкая пакуначка ляжыць. Ну, там шосты солодка. Падаруначкі я люблю. Westline V16. Што? Гэта што, танкавы рухавік, ці што гэта? Ну, там амаль што, ну. Амаль што? Ну. Е! З прыплыздам, як кажуць, калі б мы плылі.
Што ў нас яшчэ засталося? Што на фактары? Так, вось гэтыя... А я нават не ведаю, в прынцыпе, там усё... На фактары трэба кран, ты можаш у... Так, зараз... Ужо 9 карацей, гадзіна ВРВ. Давай мы не перанесем. Бачыш. Ну, карацей, Ну. можам нават пераносіць, мабыць, там па-за стрымом просто даездзіш, ці можа па-за стрымом дакатаешся. Не, у меня няма жыцця па-за стрымом. Я... Хочаш, карацей, Так. так захочаш, щоб мы яшчэ на наступным стрыме гэтым займаліся, да? Мы ўсё зробім, перанесемся, у нас будзе такі, як гэта кажуць, божых, не майлстоун, як гэта, пераломны момант, карацей. На наступным стрыме. Мы будзем пераносіцца у гэта... Так, у Таймыр. Правда? У нас наступная мапа Таймыр? У нас наступная мапа Таймыр. Вось туды і паляцім. Ой, Згодны? Ой, не, ну тут варыянту-то і няма, шчыра кажучы. Ну, бо мне трэба ўжо збіраць рэчы свае ісці там дзеці. Усё. Так, карацей, давайте падсумуем усё. У нас да халеры што адбылося. Давай мы выйдзем на працоўны стол, маё меню. Давай, але я ўжо Всё. спужаўся. Што ты спужаўся? Што я на дэсктоп паляцеў? Ну, Магло і такое быць. О, нормально. 3600 і 40 тысячаў далярчыку зарабілі. Так, што мы яшчэ падсумуем? Што ў ВРВ на наступным тыдні выходзіць гістарычна 5 лютага дакументалачка ачка пра Другую сусветную. Абавязкова падпішыцеся на яго на YouTube канал, каб адсачыць там калакольцы ці як яны завуцца, націсніце. Звончыкі. Вось і ўсё такое. Што тычна мяне, на гэтым тыдні я яшчэ буду, як бы гэта плённа казаць, працаваць, будзе зранку і ўвечары стрым. І гэта будзе ў суботу і ў нядзелю. У мяне ёсць ажно 3 новых гульні. Мы абавязкова іх пакаштуем, паспрабуем, нешта зробім. А заўтра ў мяне з'яўляецца зранку. Зранку мы будзем 100% стрыміць танкі, бо 2 тыдні я не гуляў. Аб гэтым я распавядаў на гэтым стрымы трошачку раней. У мяне аккаунт. Так, зранку будуць танкі. Нарэшце. Будзем выраўноўваць свае рукі, бо за 2 тыдні ні халера ўжо не памятаюць, а трэба неяк вяртацца да гэтага. Вось. Ну, а ўжо ўвечары і ў нядзелю будуць новыя гульні. То бок, нейкі там Long Dark, усё гэта, і Евротрак сімулятор, гэта трошкі пачакаюць. Усё? Дзякуй вялікі за прагляд, дзякуй за тое, што ставіце падабайкі і падпісваецеся. Дарэчы, дзякуй вялікі за рэйды. Так. Абавязкова. І вольных беларусаў, і Украіну абавязкова падтрымлівайце. Халера, если вы гэтага не робіце, найду, пакараю усіх проста, як дзяцей паскудлівых. Все. Абняў, прападняў, на месца паставіў. Дзякуй вялікі ўсім, да пабачэння. Пакуль.